Ён зімуе ў вадзе і сядзіць там да вадохрышча. А калі ваду асвенцяць, то выбіраецца з вады і пасяляецца ў лозы. Як вы думаеце, хто гэта? Гэта вадзянік. А вось калі ён перайшоў у лозы, то яго ўжо называюць лазавік. На лозах ён сядзіць, пакуль холадна, а як пацяплее, пераходзіць на вярбу. Недоўга яму там дае Бог пратрымацца, бо пасля вербніцы, калі пасвенцяць вербу, ізноў яму трэба ўцякаць. Гэтым разам у траву. Ізноў яму трэба ўцякаць. Гэтым разам на явар. З явара Бог яго зганяе на Вялікдзень. Тады гэты нячысцік уцякае ў жыта і сядзіць у жыце да Юр'я. А як на Юр'я пасвенцяць жыта, то ён уцякае ў траву і ў кветкі, і там сядзіць ажно да Макавея. Пасля Макавея гэты нячысцік уцякае на яблыні і сядзіць у яблыках ажно да Спаса. Ну, а калі ўжо на Спас пасвенцяць яблыкі, то вадзянік ізноў уцякае ў ваду, у рэчкі і азёры, і там сядзіць ажно да наступнага вадохрышча. Вось такі самы каляндарны нячысцік у нас гэта вадзянік. Прыкладна такі самы кругаварот нячысціка ў прыродзе адбываецца і паводле народна-рэлігійных вераў. Я такое чула раней пра чарцей, пра нячысцікаў, а вось гэтым разам пабачыла яшчэ і пра вадзяніка. А вы ці сустракалі такія легенды?